Артыкул «Тетки, шануйте родное слово» читаюць вучні 7 Б класа сярэдняй школы номер 3 імя Виктора Михайловича Усова, города Гродно. Родное слово. З малых дзён чуем от тебе з матчыных вуст. Ты нам тлумачыш усе дзівы свету, якія дзіцячае вока бачыць навокал сябе ў першы раз. І табе выказваем свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. А што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць сябе, роднае слова ў чужой стране? Здаецца, быццам пераносіш ты нас у родны край, родную вёску ці горад, дзе мы выраслі, дзе першы раз гора і радасць пазналі. Чаму ж родное слово тебе так часто забываюць людзі, нават тут, між сваімі? Чаму сыны нашага народа так лёгка адракаюцца ад матчынай гутаркі? Кажуць, што таму, што цёмныя нашы людзі мала адукаваныя. Але гэта няправда. Забываюць родную мову, адракаюцца ад бацькоў і братоў сваіх. Тыя, хто вывучыўся, тыя, хто пайшоў у людзі. Яны не цёмныя, яны адракаюцца дзеля карысці. У сэрцы такіх людзей знікла любоў да свайго народа і роднай мовы. Бедны той, хто, апрача грошай, багацця, якое пры першым няшчасці, знікне бясследна, не мае скарбаў вечных, скарбаў душы. Такі скарб, который ніхто і ніколі адабраць не зможа. Любоў да бацькаўшчыны, любоў да свайго народа і роднай мовы. Яркім полымем гарыць такая любоў у душы, сагравае яе, асвятляе дарогу ў жыцці. Хто любіць свой народ, хто ў кожным бачыць брата, то не сагнецца перад крыўдай, перад здзекам. Ён бачыць вакол сябе мільёны падобных, яго думкі і жаданні збываюцца з думкамі і жаданнямі вялікай грамады. Але разам з любов'ю да сваіх братоў патрэбна яшчэ нешта, што злучае людзей у суцэльны народ. Гэта родная мова. Яна звязвае людзей, дапамагае лепш разумець адзін аднаго, адной думкай жыць, адной долі шукаць. Хто адрокся ад мовы сваёй, той адышоў ад народа далёка-далёка. Алаіза Пашкевіч праз гады звяртаецца да нас. Не саромцеся роднай мовы, свайго народа, сваёй родні. На нас, на моладзі, ляжыць вялікая адказнасць, развіваць далей мову, узбагачаць свой народ знаннем і культурай. Толькі не кідайце, звяртаецца цётка, мовы сваёй, бо тады вы ўмёрли. Майце сілу і адвагу трымацца роднага слова, і, гледзячы на вас, асмеляцца і іншых. Зразумеюць, што шчырае сэрца беларускае б'ецца ў грудзях тых, хто побач. Паверыць ва ўласныя сілы свае і пойдуць цвёрдым крокам да лепшай будучыні, да зор, да шчасця народнага. Не покидайте мовы своей, как не умерли!